Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмеркаванне падзей у Беларусі за яе межамі у наших рэгулярных сустрэчах раз на 3 тыдні, праз 2 тыдні на трэці, як тут уже заблытаўся сам, як оно адбываецца, з нашими выдатнымі эксперткамі, юрысткай, сузаснавательніцай дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганнай Маціеўскай. Прывітанне, Ганна. Вітаю. І адвакаткай Марыяй Колесавай-Гудзілінай. Прывітанне, Марыя. Прывітанне. Марыя ўжо паскардзілася, што так шмат працы, што няма часу на нейкае такое асабістае жыццё, не то, а вот час на эфір на Еўрарады ўсё ж таки знайшла, за што мы ёй з вялікай удзячнасцю і просто здымаем наш капялюш. І я пачну з Марыі, тому что яна подкінула для абмеркавання тэму, якая важная, ну найперш відаць, як для беларусаў і ў самой Беларусі, так і для беларусаў за межамі, асабліва тым, у каго ёсць дзеці, якія навучаюцца ў школе. Так вось, размова ідзе пра тое, што з 1 верасня 25 года у Беларусі набываюць моц унесеныя змены, унесеныя ў кодекс об адукацыі. Марыя, ну раз вы прапанавалі гэтую тэму, тады давайте да вам і кажуць карты ў руки по трампаўскай традыцыі, якія у вас ёсць карты, Марыя, што вы можете з гэтай нагоды нам сказаць і якое дачыненне, ну то есть як это ўплывае на жыццё школьнікаў у Беларусі і якое дачыненне мае да дзяцей школьнага ўзросту, якія знаходзяцца з бацькамі за межамі Беларусі. Перш за ўсё, дзякую вялікі, Зміцер, за тое, што вы здымаеце капелюш. Наступным разам, калі ласка, не спыняйцеся, говорит на гэтым. Апраняйце. Так, ну, па-першае, так, ёсць змены, пра гэта шмат хто ўжо пісаў, і розныя меркаванні на гэты конт, і гэтак далей. Як зараз гэта гучыць у кодексе об адукацыі? Гэта гучыць так, што дзеці абавязаны атрымаць сярэднюю адукацыю ва ўстановах Беларусі, якія пражываюць у Беларусі. Гэта цяжкае пытанне, таму што вельмі такая размытая фармуліроўка, якія пражываюць у Беларусі. Што гэта значыць? Гэта значыць, што тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, і тыя дзеці, якія з'ехалі, але не атрымалі пашпарт ПП, дзеці, якія вымушаны былі выехаць, аб гэтым бацькі аб гэтым не паведамілі установы навучання і гэтак далей, то бишь не будуць мець інфармацыі пра тое, што дзіцёнак выехал. Гэта да гэтага вернемся. А што гэта для дзяцей, якія знаходзяцца ў Беларусі? Некаторыя дзеці былі на так званым асабістай праграме і навучаліся онлайн у некаторых установах. Напрыклад, у Санкт-Петербургу ёсць такія школы і ў Москве. Я ўжо не буду казаць пра іншыя краіны. Просто тыя, хто навучаўся онлайн, меў такую магчымасць, і гэтыя даведкі прымаліся, таму што гэта не было абавязкам, было правам бацькоў абіраць той адукацыю, якая ёсць. Гэта першае. То бишь зараз толькі у школах, якія знаходзяцца ў Беларусі, калі вы жывеце ў Беларусі, ёсць магчымасць атрымаць адукацыю. Вы ведаеце, што год таму, а даже і больш, напэўна, уже мне здаецца ўсё, што год таму адбываецца, былі зачынены прыватныя школы і вельмі знакамітыя, і зараз прыватнай адукацыі агулам амаль не існуе. Вось так можна сказаць. То бишь дзеці, якія мусілі навучацца, жаданне такое, даже так, жадалі навучацца ў нейкай прыватнай установе, яны мусяць, іх бацькі мусяць звярнуцца да навучальнай установы, атрымаць гэтую асабістую праграму і потым абіраць. Але атрымаюць ли бацькі асабістую праграму? Раней гэта было прасцей, зараз гэта цяжэй зрабіць. Шмат якіх было
школ прыватных, якія абіралі беларусы, каб навучацца на беларускай мове таксама, тому што вы ведаеце, што там не ўсе школы навучаюць беларускай мове, і не ўсе даведацца ўвогуле, як быць з гэтымі дзецьмі, якіх ёсць жаданне, зараз гэта таксама цяжкае пытанне. А пра тых, хто знаходзіцца за межамі Беларусі. Так как гэта і кодекс набывае моц, і змены гэта набываюць моц толькі ў верасні, але я ўжо ведаю, што ёсць некаторыя выпадкі, дзе цікавяцца тым, дзе дзіцёнак навучаецца, калі ён, напрыклад, навучаўся ў школе, а потым ён з'ехаў з Беларусі. Гэта і да таго, як было внесены змены ў кодекс, гэта было таксама небяспечна. Зараз я бачу паўсемесна, і пра гэта таксама Ганна можа падоўжыць, што беларусы, якія вымушана з'ехалі з Беларусі, некаторыя з іх адпраўляюць сваіх дзяцей на лета да бабулі і дзядулі. Вось. І што мы можам атрымаць зараз? Патэнцыйна зараз гэтага дзіцёнка могуць паставіць у сацыяльна небяспечнае становішча і адабраць сям'і. Гэта першае. З 1 верасня так дакладна гэта будзе небяспечна адпраўляць сваіх дзяцей, таму я не раю ўвогуле гэтага рабіць, калі у вас няма магчымасці вярнуцца ў Беларусь. Калі вы прыязджаеце па эканамічным нейкім пытанням, з'язджаеце ў Еўропу, гэта адно пытанне. Калі у вас няма магчымасці вярнуцца, можа быць такое, што дзяцей будуць браць у закладнікі, каб намагацца прыцягнуць кагосьці да адказнасці. Чаму не? Глядзіце, як гэта цікава будзе в таймлайне, таму што сканчаецца гэты 5-гадовы срок прыцягнення да адказнасці па 342 артыкулу па замаршы, але застаецца магчымасць, як можа быць будзе неяк па-іншаму кваліфікавацца, гэта не пра гэта зараз пытанне, але якім чынам усіх людзей змушаць вяртацца, браць у закладнікі дзяцей, але у такое становішча, каб не у цябе адзіная магчымасць гэта вярнуцца самому. Гэта першае. Другое, вы павінны ведаць, што у гэтай фармуліроўкі па кодексу няма такога, што будзе годнае, напрыклад, часовы дазвол на пражыванне ў той ці іншай краіне, ці сталы побыт, ці часовы побыт, ці ВНЖ, ці яшчэ іншае. Выглядае так, што павінна быць, дзіцёнак павінен выехаць са штампам з МЗС, тым, што ён не часова выязджае, а на пастаянку. Магчыма такое зрабіць з дзецьмі, якія з'язджаюць вымушана? Не. Таму што, напрыклад, маі дзеці з'ехалі вымушана са мной, і ў іх пашпарт не ПП. Вось. Але, ведаючы, і мае дзеці навучаліся ў школе, я вымушана была даць даведку ў школу, якой яны навучаліся, што яны навучаюцца ў іншай установе. Напрыклад, у Літве ты даеш такую даведку, і гэтая даведка ідзе ў школу, і школа тады кажа: добра, тады дзеці атрымоўваюць адукацыю, ўсё норм. Зараз такія даведкі не будуць працаваць, калі у вас няма дакументаў пра тое, што вы з'язджаеце на пастаянку. Вось гэта так выглядае, но я думаю, што Ганна можа падоўжыць таксама прыклады пра тое, што пытаюцца таксама беларусы. Ганна, безумоўна, працягніце, і што ў гэтай сітуацыі рабіць, наколькі гэта сапраўды пагражальная сітуацыя, і скажем, вот як правильно сказала Марыя, раней узяла тут даведку, даслала ў Беларусь, і там у школе сказалі: ладно. То есть атрымліваецца, што гэтыя даведкі ўжо становятся недзейсныя з 1 верасня. То есть што рабіць тым людзям, якія год 2-3 гады таму гэтую даведку далі, на падставе гэтай даведкі сказалі: все норм, зараз скажуць: не норм?
Ну гэта перадусім будуць кваліфікаваць беларускія ўлады, але я бы хацела, гэта будзе лепш, каб пракаментавала Марыя, я бы хацела перадусім закінуць адну рэч для Марыі, каб вернуцца да аднаго пытання, ці бо мы, канешне, кажам 100%, што для тых, хто быў вымушаны з'ехаць з Беларусі, то тут як бы ўжо няма ніякіх варыянтаў, то бок для гэтых людзей месседж просты: не высылайце сваіх дзяцей да бабулі і дзядулі ў Беларусь, ёсць магчымасці, каб вашыя родныя атрымалі візы, лепш, каб іх запрасіць, ніж высылаць дзяцей, бо яны сапраўды могуць быць закладнікамі. Але пра эканамічнае буду пытацца Марыю, бо там я зразумела, што ёсць такі магчымасць атрымаць спецыяльную як бы там даведку, печаць, whatever з МЗСу. Ці ў гэтым ёсць дыскрэцыянальная ўлада МЗСа, напрыклад, пагадзіцца ці не пагадзіцца, ці гэта проста працэдура, якую трэба фармальна прайсці, гэта будзе мае пытанне, каб зразумець менавіта, ці гэта абавязак выдаць такую даведку, ці будзе нейкая, умоўна кажучы, свая вось такая... Хочам даём, хочам не даём. Менавіта. Вось. Тое, што, канешне, хочацца як бы пракаментаваць, што сапраўды гэтыя пытанні цяпер уздымаюць беларусы супер цяжка, нават супер часта, нават вось рэальна мы гэта проста абмяркоўвалі перад эфірам. Мне вось на днях паступіла такое пытанне. Увогуле мы размаўлялі з беларускай, з мацер'ю дзяцей пра праездны дакумент. Яна вырашала, ці ехаць у Беларусь рабіць пашпарты для дзяцей, ці не. Я ей параіла, што не трэба, таму што ёсць рызыкі ў дачыненні да яе, хоць яны і не маюць міжнародныя аховы. І яна так кажа: ну добра, яны яшчэ паспеюць з'ездзіць да бабулі у гэтае лета, таму што іх ужо там бліжэй да восені скончваюцца пашпарты. Яна кажа: ведь у нас жа ёсць від на жыхарства ў Польшчы, гэта ж нас не чыніць абавязаным, каб менавіта мець усе гэтыя рэчы, звязаныя з абмежаваннем у Беларусі. Я кажу: на минуточку, не. Тое, што у вас ёсць від на жыхарства, менавіта замежны, ён ніякім чынам не ўплывае пазітыўна на гэтыя рэгуляцыі. Мне здаецца, што па сутнасці дзеці ўжо і раней, я ўжо буду казаць крыху, можа, глыбее, дзеці раней былі таксама такім элементам інструментум. Так? Мы ведаем пра выпадкі, калі родныя з'язджалі з дзецьмі, менавіта праз тое, каб дзеці не былі інструментам воздзеяння на дарослых. І гэта тычыцца, напрыклад, палізневоленых канкрэтных. І таксама ў дачыненні да дзяцей былі ўжо канкрэтныя выпадкі транснацыянальных рэпрэсіяў, калі беларуская апека спрабавала гэтых дзяцей выцягнуць на тэрыторыю Беларусі, таму што іх апекуны з'яўляюцца палітычнымі актывістамі. Таму па сутнасці вось гэтая вось змена, я б не сказала бы, што гэта штосьці суперновае, гэта проста проба пералажыць рэпрэсійную практыку на ўжо закон, які будзе больш механічна, умоўна кажучы, працаваць будзе на рэльсах. Так? Ну і, канешне, гэта здаецца, што гэта таксама спроба, ведаеце, такога, ну бо давайте сказаць шчыра, у беларускіх школах шмат ёсць брейнвошынгу, так? То бок тады, калі дзецям упіхіваюць усе гэтыя дыктатарскія як бы вартасці, якія не з'яўляюцца дэмакратычнымі, так? Ну вось і цяпер па сутнасці у дзяцей адбіраюць магчымасць, каб яны атрымлівалі іншую адукацыю, ніж беларускую. Таксама чаму? Адным як бы з прычынаў можа быць вось менавіта гэта ўплыванне на праграму, то бок якімі будуць расці беларускія дзеці, беларуская моладзь, так? Ну і таксама гэта другое пытанне, то бок вяртанне патэнцыйна родзічаў праз дзяцей. Ну бо мы бачым гісторыя, гэта ўжо крыху палітычны трэк, але тым не менш, там гэтых пакістанцаў, так, якіх збіраюцца там прывезці да Беларусі, так, не хапае рук, так. Ну і вось як зрабіць менавіта сітуацыю больш як бы кантралюючай? Праз дзяцей. У нас сапраўды шмат беларусаў, якія маюць дзяцей. І маюць дзяцей да 18 год, і што чыніць так для некаторых менавіта эканамічных мігрантаў, магчыма, пытанне выбару, так? Ці я хачу ўжо як бы свае сувязі з Беларусю ўвогуле зачыніць? Ну, магчыма, не. Можа, тады лепш вернуцца. Можа, у мяне не самая лепшая праца за мяжою. А калі я па сутнасці не буду гэтым законам падчыняцца, то гэта пазначае, што мы не зможам вернуцца ў Беларусь, таму што нас і так там як бы ўжо хіба
хіба што затрымаюць, можа будуць праблемы. Таму гэта такія супер завуаліраваная штука, якая насамрэч, калі гэта як бы такі быў замер аўтараў гэтага праекту, а не сапраўды як бы а не тое, што там мы бачым, так што як бы нейкая там троска пра дзяцей. Я боюся, што не. Так, то тады гэта такі даволі хітры ход. Ну і, канешне, гэта з вялікай шкодай для беларускіх дзяцей, таму што на сённяшні момант святовыя тэндэнцыі такія, што дзеці нават маюць права на адукацыю. Калі мы глядзім, напрыклад, на беларускіх дзяцей у Польшчы, так, то, напрыклад, польская школа абавязана прадаставіць месца ў школцы, калі мы кажам пра класы 1-8, так, і ад ліцэя ўжо на базе конкурсу, так, але 1-8 класа гэта абавязкова яшчэ у прывязцы да месца жыхарства, так, і гэтай магчымасці, на жаль, пазбаўляюцца беларускіх дзяцей. Яшчэ, што важна, у кожнай краіне, я лічу, што нават у Беларусі заўжды, нават калі вось часам, ведаеце, людзі лічаць на нейкія такія працэдуры, і мы таксама пра гэтым сёння казалі з Марыяй, але ёсць яшчэ такое рэч, гэта таксама з канвенцыі аб правах дзіцяці, інтарэс дзіцяці. Якая б у цябе не была бы норма, кожны суд заўжды павінен яе інтэрпрэтаваць у згодзе з інтарэсам дзіцяці. А ў інтарэсе дзіцяці можа быць, каб, напрыклад, аб яго адукацыі трошчыліся, так, гэта ж важны момант інтарэсу дзіцяці. А калі родзічы не могуць яму запэўніць адукацыю, якую прадугледжана законам, ну, напрыклад, даючы яму замежную, то, магчыма, яго інтарэс не выконваецца бацькамі, гэта пазначае, што дзіця знаходзіцца ва ўразлівым становішчы, магчыма, трэба яго забраць сям'і, напрыклад, так? Ну, то бок гэта такая даволі цікавая штука, як бы, бо яна супер завуаляваная, але дзеці гэта заўжды супер уразлівы момант для кожнага бацькі. Я так разумею, што у прынцыпе, як бы гэта прыгожа не казалі і там не распісвалі там пра нейкія клопаты гэтак далей, насамрэч пераследуецца мэта ўзяць дзяцей у закладнікі, каб альбо вернуць эканамічных эмігрантаў, то есть вот гастарбайтараў, каб яны працавалі не за мяжой, а на беларускую гаспадарку лукашэнкаўскую, альбо выцягнуць тых, каго яны пераследуюць, і так апанентаў улады прыцягнуць сябе. Ну, это фактычна кіднэпінг. Я лічу, што гэта можа быць, што гэта будзе так выглядаць, але можа быць і так, што будзе выглядаць, што, ось, напрыклад, сёння я не магу вярнуцца ў Беларусь, а праз менш чым 3 месяцы не змогуць вярнуцца мои дзеці ў Беларусь. Ну, яны і так не могуць, таму што это небяспечна. Але гэта будзе пераслед іх, таму што іх будуць ставіць у сацыяльна непрыязнае становішча. Вось такая можа быць сітуацыя. То бишь, у іх будзе самастойная, ну, скажем так, самастойна можна будзе неяк абаснаваць, што ім небяспечна ў Беларусі, ведаеце. То есть гэта пытанне такое вельмі складанае. Было пытанне ад Ганны наконт пастаяннага жыхарства, і МЗС адкажу так, што дзіцёнку пастаяннае жыхарства паставіць гэтую печатку, раней гэта выдавалася пашпарт ПП, для тых, хто не пражывае на тэрыторыі Беларусі, але з'яўляецца грамадзянінам, каб яе атрымаць, трэба сабраць шмат паперу аб тым, што ты не судзімы, альбо не пераследуешся па крымінальцы, альбо тое, што ты не вінен ніякіх грошай ФСЗНам, падатковым і гэтак далей. Дзіцёнак самастойна выехаць на пастаяннае жыхарства не можа. Ён можа гэта зрабіць з адным з бацькоў. Таму, адказваючы на пытанне, для палітычных гэта амаль немагчымая сітуацыя, таму што яны самі не атрымаюць такой пашпарт ПП, калі іх пераследуюць у Беларусі. То бишь, ты не зможаш нічога з гэтым зрабіць. І гэта пытанне ў тым, што даже на гэты консульскі дагляд, які можна станавіцца, калі ты з'язджаеш з краіны, шмат такіх беларусаў было, хто жыў не ў краіне, і потым, каб было права там ісці на выбары і гэтак далей, там мяняць свае дакументы, гэтак далей, станавіцца на гэты консульскі дагляд. Но зараз ты гэтага не можаш зрабіць, но і гэта не мае сэнсу, тому што нічога ты там даверку не выдаш. Ну, выдаш, якая будзе там не працаваць для асноўных пытанняў. А для эканамічных, вось, напрыклад, уявім себе сітуацыю. Вось, напрыклад,
ёсць пара беларусаў, напрыклад, якія працуюць, вось маюць звыклую працу ў Польшчы, выехалі, таму што, напрыклад, вышэйшы заробак, так? Вось для іх, напрыклад, вяртанне ў Беларусь, так? І вось яны хочуць прайсці ўсю гэтую сцежку. Ці гэта, умоўна кажучы, такая сітуацыя, пры якой ты прыносіш, напрыклад, 3 паперы там з трудом, як бы з потам, з крывёю, але дзесьці іх знаходзіш на тэрыторыі Беларусі, так, вось гэтыя ўсе даведкі, прыходзіш, і табе аўтаматычна даюць гэтую дазвол. Ці ёсць у гэтым нейкая суб'ектыўная момант ацэнкі, што могуць даць, могуць не даць. Я не кажу пра парушэнне закона, а кажу вось менавіта, як ён гучыць. То бок, ці гэта аблігуе менавіта беларускія ўлады, каб выдаваць такую, ці не? Тут няма такога, што няма прычынаў, каб не даць дазвол на пастаяннае жыхарства ў іншай краіне. То бишь, калі ты спаўняеш все крытэрыі, ты прыносіш усе даведкі, табе паставяць гэтую, ну, как бы, альбо раней выдалі бы пашпарт ВП, альбо паставілі бы гэтую даведку. Гэта не так, што нехта вырашае, гэта такой адміністрацыйнае дзеянне, якое робіць Міністэрства замежных справаў. Ну што ж, значыцца, як падводзячы вынік, просто перададзім словы, якія вось сказалі Марыя і Ганна, пра тое, што людзі, бацькі, ўсё ж такі, я разумею, што усе дзеці хочуць там паехаць да бабулі, дзядулі, пабачыцца і на радзіму, і сваіх пабачыць, але сёння гэта небяспечна ўдвая. Таму вельмі добра падумайце, ці варта іх выпраўляць да бабулі, ці не можа лепей, хай з высілкамі, хай з праблемамі, хай з нейкімі там выдаткамі, але зрабіць сваякам візы, і хай лепш яны прыедуць і адведаюць сваіх унукаў, унучак. Давайте да іншага яшчэ пытання. Тут нам у загаловак наш СММшчык даў навіну пра тое, што былі памілаваныя сёння 16 чалавек палітвязняў. Безумоўна, ведаеце, мы ўжо гэтую тэму прагаварылі і са Шрайбманам, і з Усавым, але мне яна цікава вось з якога пункту гледжання. Можа быць, нават не вот гэтая апошняя група, пра якую яшчэ нічога не вядома. Хто гэта, дзе яны і што далей іх чакае, мне больш цікава варыянт вот з папярэдняй групай. Ціхановскі, Карней, Дуліна і ўсе астатнія, якіх смяхамі на галаве, без дакументаў, без нават даведкі аб том, што яны знаходзіліся ў месцах зняволення, выкинули за межы Беларусі. То есть такая фактычна, умоўна кажучы, прымусовая дэпартацыя. Вот вы можете як юрысты сказаць, вот чалавек потрапіў у такую сітуацыю прымусовай дэпартацыі са сваёй роднай краіны. Не туды, куды ён шчаміўся, яго выкинули адтуль, а са сваёй краіны, без дакументаў. Вот як вы ацэньваеце гэту сітуацыю і што у такім выпадку рабіць? Ну, насамрэч, не зусім так, што без дакументаў. У них же пашпарты ёсць. Пашпарт і была літоўская віза таксама. Візу паставілі на мяжы адразу. Так. Так, але глядзіце, пра гэта выказаўся, тут трэба сказаць, што Пал Палыч Латушка, і тут я згодна з ім, што гэта, Ганочка, я першая, прабач, калі ласка, я ўжо влезла. Якраз каву піла, дзякуй. Што гэта преступление супраць чалавечнасці, прымусовая дэпартацыя, і пра гэту прымусовую дэпартацыю я думаю, што гэта таксама вельмі важна сказаць, што можна выкарыстаць гэта, калі людзі будуць згодныя даваць на гэта сведчанне, гэтых далей, дакласці гэта да дакументаў, якія былі ў міжнародным крымінальным судзе. Гэта першае. Другое, на што как бы звярнуць увагу, як гэта выглядае. Гэта выглядае так, што таксама пытанне да нас для тых, хто знаходзіцца па-за межамі Беларусі. А як вы лічыце такое пытанне для ваіх? Як вы лічыце у якім становішчы, не толькі прававым, а ўвогуле такім знаходзяцца гэтыя людзі? Таму што патрэбна яны тым, хто тут вот, добра, тут сям'я ў некаторых знаходзіцца, а ў некаторых нет. І што з імі рабіць, як абіраць гэтую легалізацыю, і вось гэтыя все пытанні. То есть, аднак, з аднаго пункту гледжання кваліфікацыя, з іншага пункту гледжання не прававое пытанне, а маральнае. Вось, тут, Ганна, давай.
Ганна, Дякую. давай. Ну, знову, я можу так додам, абсолютно згодна з юридичним ось менавіта поглядам, які выразила Марыя. Дадам толькі, што, канешне, гэта таксама не замінае у тэорыі разглядзець механізмы таксама універсальнай юрысдыкцыі, то бок нацыянальнай адказнасці. Толькі мы ведаем пра тое, што з гэтым ёсць праблема. Ну, напрыклад, на прыкладзе Польшы я ўжо шмат разоў казала, што ёсць вялікая праблема, калі злачынства сутыкае, як бы споўніў грамадзян Беларусі, грамадзянін Беларусі супраць грамадзяніна Беларусі на тэрыторыі Беларусі, хоць ён і мае эфект як бы такі фінальны, магчыма, можам гэта разглядаць на тэрыторыі Еўразвязу, але тым не менш гэта інакш кваліфікуецца на базе як менавіта польскага крымінальнага кодексу, і тут ёсць замінкі, бо трэба як бы яшчэ даказаць дадаткова, што гэта злачынства, якое мае тэрарыстычны характар, і на гэта ёсць 3 крытэрыі. Але я не кажу пра тое, што гэта немагчыма, тым больш вось у гэтым канкрэтным выпадку, таму што там адзін з крытэрыяў гэта тое, што гэтае застрашэнне яно адбылося да групе велю особ, так, то бок для вялікай групы людзей, так, ну, пытанне, што з'яўляецца вялікім, но але ўсё ж такі гэта 14 чалавек, так, і па сутнасці гэта пытанне толькі ці хто дакладна гэта зрабіў, так, і ці тут ёсць нейкі персанальны мікс, як бы такі фіксінг адной асобы, якая зрабіла гэтае злачынства супраць, напрыклад, гэтых 14 чалавек. Гэта трэба было больш дэталёва даведацца пра гісторыю, што адбывалася ў Беларусі, то бок на падставе публічных дадзеных там на інтэрв'ю, якія таксама чула і ад Натальі Дуліна, ад Ігора Карнея, і так і ад Сергея Ціхановскага, складана мець дакладную інфармацыю. Трэба было бы кожнага насамрэч апытаць з гэтых палітзняволеных. Канешне, трэба прывітаць гэтых людзей. Трэба сказаць пра тое, што гэта, ну, я скажу шчыра, я вельмі ўразілася канферэнцыя, я глядзела канферэнцыю. Мне асабіста услух і ў памяць асабіста, як бы вось гэтыя запамяталіся словы Сергея Ціхановскага тым, як ён казаў па сутнасці пра правы чалавека, што ён шмат казаў пра права на адваката, ён шмат разоў казаў права на справядлівае судебнае разбіральніцтва, і ён шмат менавіта казаў пра тыя рэчы, якія парушаюцца ў Беларусі, і што самае галоўнае, найбольш вось такое моцнае, гэта было, канешне, такое разбуранае ввогуле паняццё годнасці, так, чалавечай. Вось гэтае слово «мы ж все-таки людзі», так, якія былі сказаныя вось падчас гэтай канферэнцыі. Мне здаецца, што цяжка знайсці чалавека, які бы не ўразіўся бы гэтымі словамі, і таму вось яго, напрыклад, сведчанне, я ведаю, што там ёсць спрэчкі наконт таго, ці гэта быў адпаведны момант, ці не. Калі мы глядзім проста з пункту гледжання таго, што гэта кажа чалавек, гэтае сведчанне вельмі важнае. Гэта таксама пытанне нашай памяці, пытанне таксама таго, як людзі да гэтага ставяцца, ці яны ў фокусе гэтай сітуацыі. І я вось бачу, што шмат хто, я буду казаць са свайго кругу знаёмых, хто ўжо нават дзесьці адышоў ад інтарэсавання тым, чым жывуць беларусы, беларуская палітыка і ўвогуле беларусы замежжа жывуць сваім жыццём, гэтыя людзі глядзелі гэты эфір. І шмат хто абмяркоўваў таксама вось гэты выхад. Дагэтуль, скажу вам шчыра, куды не пайду, усе мяне пытаюцца, чаму Лукашенко менавіта выпусціў Ціхановскага. Я не ведаю, так, няхай на гэтае пытанне адпавядаюць палітычныя глядальнікі, але то, што і аналітыкі, але тое, што мяне асабіста вось менавіта як юрыста інтарэсуе, гэта вось менавіта гэты стейтмент, гэтае сведчанне аб вельмі сур'ёзным парушэнні правоў чалавека у беларускіх вязніцах. Вось, і гэта вельмі важны такі момант. Можа, хочаш дадаць нешта, Марыя? Яшчэ адзін момант, які важны. Да. Да, ёсць яшчэ вельмі важны момант, які трэба адзначыць, што вось пра спрэчкі, пра тое, што там прэс-канферэнцыя, не прэс-канферэнцыя, но вельмі важны такой поінт. Я ведаю, што ўжо пачалася праца ў гэтым накірунку. Вы ведаеце, што ёсць незалежная значит, група экспертаў, якая збірае сведчання у тых справах, якія адбываюцца ў Беларусі. Таксама ёсць міжнародны камітэт супраць катаванняў. І самае, напэўна, важнае,
вось з юрыдычнага пункту гледжання гэта зафіксаваць тое, што па-свежаму, як кажуць. То бишь не чакаць там шмат, альбо чакаць, ну гэта робіцца рознымі методамі, но першыя сведчанні, якія фіксуюцца, ну і прэс-канферэнцыя таму карысна, таму што прэс-канферэнцыя, яна таксама фіксацыя публічных выказванняў, яна таксама можа быць пакладзена у доказы, але таксама і апрос гэтых асобаў, яны таксама мусіць адбывацца. Я ведаю, што па гэтай частцы уже робяць нашы калегі-праваабаронцы. Вось, таму тут важна таксама падтрымка, і яшчэ, ну я ведаю, што шмат беларусцаў глядзіць эфір, і калі вы вось, напрыклад, глядзіце эфір з Вільні альбо з Варшавы і гэтак далей, і вы пабачыце чалавека, вось якога вызвалілі толькі, альбо іншых палітзняволеных, і у вас ёсць нейкае такое адчуванне, каб нешта сказаць, альбо нема гэтага адчування, але гэта вельмі важна падысці і сказаць дзякуй вялікі, і таксама падтрымаць сваімі словамі, таму што вы ведаеце, вось я вам прыклад прыведу. Вось я была тут на канцэрце вельмі класным барочнай музыкі разам з Натальяй Дулінай, і мы з ёй размаўлялі пра класічную музыку і пра тое, дзе яна апошні раз чула яе. Так вось яна распавяла такое цікавае, вось мы з ёй слухалі там Генделя і Баха, і яна мне кажа: ты ведаеш, калі я апошні раз гэта чула? В Шиза. Таму што людзі в Гомелі вырашылі, што гэтым яны нас мучаюць. Катуюць? Рэальна? Класічная музыка цікава. Калі па меркаванню псіхолагаў гэта адна з найбольш фокусуючых ці там рэлаксуючых родзаяў музыкі. Цікава вельмі. Ну, не, яшчэ платна сказалі балет, а то класічнай музыкай. Класічнай музыкай. І вось мы з ёй слухалі гэтую барочную музыку, і так былі ўражаны, вось гэта я апошні раз чула ў Шиза. Я так уразілася, і ведаеце, і вось тое, што мы паразмаўлялі на гэты конт, і тое, аб чым, як падтрымаць, гэта наступнае, напэўна, Зміцер, ваше пытанне. Так, намагаюся сказаць, ведаеце, увесь час кажу, што, падтрымайце людзей, падтрымлівайце там партызанку, іншыя ініцыятывы і гэтак далей, але падтрымайце таксама. Не можете падтрымаць нікого грошамі, падтрымайце словамі. Так, напрыклад, можна сабе ўразіць тое, што, напрыклад, калі вы ў Варшаве ці ў Вільні, можна заўжды запрапанаваць, напрыклад, камусьці зрабіць, напрыклад, экскурсію па гораду, напрыклад, так, распавесці нешта пра горад. Таксама трэба разумець, што гэтыя людзі былі па сутнасці выключаныя з грамадскага жыцця на 5 год, так? Не трэба дзівіцца, што яны могуць нават рабіць нейкія памылкі, таму што яны мелі суперабмежаваны, калі зусім нават не мелі доступу да інфармацыі, да якой маем сёння мы. І нават вось тое, што можна, напрыклад, распавесці, чым жыло беларускае грамадства гэтыя 5 год, так? Нават самому, калі так падумаць, сесть, складана адказаць на гэтае пытанне. Чым жыло беларускае грамадства гэтыя 5 год? Шмат усяго было, так? І трэба сапраўды сесть, падумаць, каб камусьці таксама гэта дасладна. Напрыклад, пытанне нават пошуку кватэры, напрыклад, так? Это таксама рэч, з якой, напрыклад, можна дапамагчы, яна не фінансавая. Але па сутнасці я разумею, да чаго таксама накіроўвалася пытанне Марыі. Мне здаецца, што гэта, калі мы кажам пра комплексную дапамогу, гэтай дапамогі не хапае. Недастаткова даць чалавеку 1000 еўра і сказаць, умоўна кажучы, ідзі ва сваясі. Так, сам знайдзі сабе кватэру, сам знайдзі сабе працу. Увогуле, найчасцей гэтыя людзі... Сам вызначыся, на якую катэгорыю там абароны ці легалізацыі табе падавацца. Напрыклад, так, дакладна. То бок гэта проста такі этап. І нават я вам скажу так, я гэта таксама падкрэсліваю. Я вось Зміцер ад самага пачатку варушніка менавіта дыаспаральнага, ад менавіта жніўня 20-го году, калі ўсё пачалося. І я памятаю, сколькі было дапамогі ў 20-м і нават пачатку 21-го году, якія выплаты таксама былі. І я мушу, на жаль, канстатаваць, што дапамогі ў 20-м і 21-м годзе, калі былі несумезварымыя прапарцыйна, так, патрэбы, так, яны былі нашмат вялікшымі, ніж цяпер, так, і па сутнасці мы, на жаль,
канстатуем той факт, што палітзняволеныя сёння маюць нашмат меншыя магчымасці, ніж тыя, хто беглі ад рэпрэсію, таксама ім трэба было дапамагаць, але былі іншыя магчымасці. Вось, таму цяпер трэба, канешне, задумацца над тым, як мы можам яшчэ дапамагаць палітзняволеным, бо тая падтрымка, якая ёсць сёння, яе 100% недастаткова. І, канешне же, палітзняволеныя, яны пакрыўджаны гэтай сітуацыяй, таму што яны не могуць лічыць як бы на такую поўную, такую рэабілітацыю за мяжою. Гэта толькі такое, ведаеце, частковае латанне дзірак, але ўсё ж такі поўнай такой праграмы, яе да сённяшняга моманту няма. Бо гэта не толькі выплаціць грошы, гэта па сутнасці трэба чалавека даць ему магчымасць нейкага часу, таксама каб прыйсці ў сябе, так, пасля гэтых катаванняў. Гэта перадусім псіхалагічная дапамога. Гэта таксама трэба кар'ернага нейкага кансультанта на больш далёкіх перыядах, так, таму што чалавек, калі ўжо прыйдзе сябе ментальна, так, як вы кажаце, таксама легалізацыйныя пытанні і так далей. Ну, шмат насамрэч выклікаў, і на сённяшні момант рашэння толькі ёсць да частковых праблем. Давайте на заканчэнне яшчэ одну тэму закранем, і таксама не наўпростава, тому что я-то у сябе там в анонсе, ну, как бы так наўпростава напісаў, что там справа Бялюціна там і гэтак далей, але мы не будем зараз разважаць про гэтую нібыта спецаперацыю, але сама от і тэма там сапраўды яго выцягнули нейкім чынам з-за мяжы у Беларусь, там выкралі, там ці яшчэ што-нибудь, сам прыехаў, але от тэму, якую мы закраналі ўжо з вами, але зараз, паколькі лета, сезон адпачынкаў, поездак, яна ізноў становіцца актуальна. Як сябе, ну, бяспеку забяспечыць, каб выбраць, куды паехаць, каб не патрапіць, каб тебе не загарпунілі гэтыя лукашэнкаўскія спецслужбы. Нагадайце, ці гэта была Турэччына, калі я добра памятаю, прынамсі на базе таго, што ў публічным доступе было, што як бы яго прывезлі з Турэччыны. Так, добра разумею, якая краіна там была? Нібыта там нешта там про гэта казалі, але таксама неяк вельмі так ускользь і незразумела. Ну вось перадусім, Турэччына гэта не тая краіна, якую трэба выбіраць для паездак. Гэта 100%. На тэрыторыі Еўразвязу ёсць шмат класных краінаў, дзе ёсць таксама мора, дзе можна таксама нармалёва адпачыць, бо Турэччына, трэба разумець, што гэта тая краіна, якой не саблюдаюцца правы чалавека, з якой выпадках запросу будзе вельмі складана кагосьці выцягнуць. Не гледзячы на тое, што беларусы вельмі любяць і Турэччыну, і Егіпет. Егіпета гэта таксама менавіта тычыцца, так? Таму перадусім гэтыя краіны не раім выбіраць, таму што гэта ўсё, і ведаеце, мне яшчэ была цікавая калісьці размова з актывістам наконт таго, што ён казаў, ну, а сябра паехаў, яго ўсё добра, так? Я кажу, хочаш быць першым кейсам, так? Ну, то ты можаш быць гэтым першым кейсам. Я пра твою дзейнасць вельмі добра ведаю і так далей. Гэта ўсё пытанне да першага кейсу, так? Калі гэта здарыцца. Таму Турэччына на 100% адтуль будзе, ну, амаль што нереальна, вельмі складана будзе кагосьці выцягнуць, і никого невозможно оттуда вытягнуть, так. Потому что там 500 адвокатов зараз у турме. Их просто 500. І не трэба лічыць тады на ніякія палітычныя ўплывы, таму што з такіх краін немагчыма будзе нікаго выцягнуць. Нават калі у вас ёсць самарона, так, мы павінны разумець, што ёсць краіны, якія проста дзейнічаюць па свайму сцэнару, ім законы не пісаны, так? Ім не пісаны таксама, ну, напрыклад, для мяне найбольш цікавым выбарам гэта Індія таксама. Індія ўвогуле не чалец канвенцыі па правах уцекачоў. Гэта ўвогуле проста як бы яна нават не абавязана, калі мы кажам пра некаторыя краіны кшталту Турэччыны, напрыклад, то яны прынамсі ў тэорыі абавязаны, у практыцы яны гэтага не выконваюць, так? То Індыя, каб вы разумелі, яна не абавязана менавіта дастасоўвацца да менавіта канвенцыі, бо яна не ёсць чалец, так? Ёсць таксама краіны іншыя, напрыклад, якія не падпісалі канвенцыю супраць катаванняў, напрыклад, так? І калі мы кажам вось гэты прынцып невяртання людзей да той краіны, дзе ім можа пагражаць менавіта тартуры, так, і нечалавечае трактаванне, ну то вось гэтыя краіны мы збіраць не можам. Але можа нешта пазітыўнага, акрамя Еўразвязу і ЗША, штосьці цябе прыходзіць UK, штосьці цябе прыходзіць на мысль? Куды б ты паехала на адпачынак? Вось мы пачалі з таго, што шмат працы. Вось куды ты, Марія, паехала б на адпачынак? Ну, я докладно не поеду никуда из Еврозвязу, даже в Черногорию, всякие вот эти вот все, гэта все краіны, якія мне падабаюцца, але не для адпачынку.
Вось, ну, тут, недавно я прачытала в Фейсбуке нейкую ініцыятыву пра тое, што выключыць Беларусь з Інтэрполу. Дык вось, не будзе гэтага, не выключаць Беларусь ні з якога Інтэрполу. Лепей зрабіць гэта, ну, больш прыкладаць, как бы, Намаганняў? сілаў для таго, да, намаганняў для таго, каб абараніць людзей, каб зрабіць гэтай прынуціцы, каб была таксама кантэкст был ясны у Інтэрпола на тое, што адбываецца. Ну, как бы гэта карысць ад таго, што Беларусь выключыць з Інтэрпола, ну, Ну, Для мяне Беларусь тады можа тады таксама стаць такой шэрай зонай для таго, каб туды уцякалі менавіта злачынцы з іншых краінаў, так? І даволі даступная юрысдыкцыя, таму што на сённяшні момант, калі мы кажам пра такія юрысдыкцыі, дзе сапраўды хаваюцца злачынцы, то гэта зазвычай краіны, якія не кожны беларус нават калісьці чуў, так? А ўсё ж такі Беларусь гэта такая краіна, да якой можна цалкам нескладана трапіць, так? У якой можна нават let's say, неплохо жыць, мець доступ да нейкіх там благ і так далей. І гэта менавіта такое дзеянне, яно насамрэч, вось таксама я не папіраю абсалютна заклікі, каб менавіта выходзіць з двухбаковых дамоваў, таму што найчасцей насамрэч гэта абіраецца супраць саміх беларусаў, так? Напрыклад, выйсці, напрыклад, з дамовы паміж Польшчай, напрыклад, аб цывільных і там ад цывільных справах, напрыклад, так? Тады аказваецца, што нам будзе складана разводзіць, напрыклад, грамадзян Беларусі за межамі. Як бы усе думаюць найчасцей, як пажаніцца, так? Але запамятаюць того, што як бы часам людзі хочуць неяк штосьці змяніць у сваім жыцці, так? Таму як бы, канешне, я пагаджаюся з тым, найбольшы, канешне, выклік і як бы складанасць вызываюць эканамічныя кейсы, таму асабліва для бізнесоўцаў, для ІПшнікаў, вось гэта, канешне, такая, ну, вось, напрыклад, мы цяпер таксама ведзем у Польшчы, вось справа экстрадыцыйная, ну, як бы, ну, трэба разумець, што як бы, што для гэтай нават дыпламатычна быў выстасаваны рэквест, што цікава, вось не толькі на базе двухбаковай дамовы, але таксама дыпламатычна праз пасольства на выдачу людзей. І я вам скажу шчыра, што ўсё ж такі вось бізнесоўцаў гэта бачна, што тычыцца найбольш, таму што найпрасцей на сённяшні момант для беларускага рэжыму, каб менавіта на бізнесоўцаў павесіць. І каб вы разумелі, гэтыя людзі, вы пра них не чулі, не бачылі, гэта такія як бы людзі, якія не ўдзельнічаюць публічна, як бы громка у нашым жыцці, а насамрэч такім, ведаеце, актыўным грамадзянскім, так? А як аказваецца, што супраць іх насамрэч адбываюцца вось такія рэчы, звязаныя з выдачай, і, на жаль, яны сутыкаюцца з тым, што яны самі мусяць вырашаць гэтае пытанне, ну, то бок наймаць адваката, вырашаць пытанне выдалення дадзеных з Інтэрполу і так далей. Бо каб вы таксама разумелі, сканчэнне справы аб экстрадыцыі ў адной краіне не пазначае аўтаматычнае выдаленне дадзеных. І таксама тут можа быць пастка, што зачынілі, напрыклад, справу ў Польшчы, чалавек падумаў, ой, наконец-то выдохну, поеду я з чемоданом, напрыклад, 10 да Італіі, так? А там оказывается, што зноўку затрыманне, таму што як бы чалавек усё яшчэ фігуруе як бы ў Інтэрполе. Таму як бы, таму так. Марыя, ёсць што дадаць да нашай тэмы? Яшчэ мне такая, пакуль Ганна казала, яшчэ мне такое важнае тое, што сказаць. Вось калі мы кажам пра новую Беларусь і пра тое, што будзе ў будучыні. Калі мы выключаем, напрыклад, і там намагаемся выключыць Беларусь з Інтэрполу, з нейкіх там дамоваў і гэтак далей. А вось пра тое, што скончыцца ўсё ж такі Лукашенко, ён скончыцца, я думаю, даволі хутка, калі мы кажам гэта ў маштабе увогуле земного шара. Вось, ён скончыцца, і потым будзе нешта іншае. Вы згодны з тым, што Беларусі, ну, как бы, яна мусіць пайсці зноўку, ісці па гэтаму шляху, каб іх включылі Інтэрпол, і гэтак далей. Ну, как бы, мы тут кажам пра нейкія часовыя меры, альбо пра нейкую будучыню, якая у нас, ну, як бы чакае, мы яе намагаемся здабыць. Ну, то есть для мяне гэта все так выглядае, і ўвесь час я намагаюся сказаць пра тое, што пабачаць нашы дзеці, альбо там внукі, праўнукі і гэтак далей. І мне бы хацелася, каб Беларусь все-таки была ў Інтэрполе у той час, калі яна будзе дэмакратычнай. Я ўжо даже не кажу, што гэта пры маім жыцці будзе.
Вось, але как бы, ну, маё такое ожиданне ёсць і как бы некалькі разоў падумаць пра гэта, таму што гэта вельмі важна на будучыню гэтую працаваць. Вось, Ну, наступным разам мы павінны абмеркаваць яшчэ магчымасці, якія з'явіліся ў Беларусі. Шмат чаго змянілася ў заканадаўстве з міцер. Вось, так што Так что праз 2 тыдні мы сустрэнемся. Спадзяюся, яшчэ не будзе у Злучаных Штатах Ганна, а наведаецца до нас у студыю, і мы прагаворым усе астатнія гэтыя пытанні. Тым больш, што нават сёння не паспелі ўсё запланаванае мной прагаварыць, але, на жаль, трэба развітвацца. Чарговы эфір чакаць не будзе. Таму дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі у рэгулярным нашым эфіры сустракаемся раз на 3 тыдні. Былі наши выдатныя эксперткі, юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка, якую я ўсіх заклікаю падтрымаць, каб яна працягвала сваю дзейнасць. Ганна Маціеўская. Дзякуй вялікі, Ганна. Дзякуй. Хочу яшчэ дадаць, выбачайце, Зміцер, мы з Марыяй будзем на фестывалі Тутака, так? Ой, да, я ж прапісаў гэта, да. Слухайце, усіх запрашаем. Мы таксама будзем размаўляць і пра юрыдычныя, і не вельмі тэмы, таму заклікаем усіх взяць удзел у гэтым фантастычным фестывалі. Ён сёлета мае менавіта 5 год, і гэта супер, гэта класны фестываль. Я туды прыязджаю асабіста ў апошнія 3 гады і вельмі задаволена, таму кожны там знайдзе нешта для сябе і з музычнага рэпертуару, і з ежы, і як бы там ўсё так смачна, ўсё так весела, і менавіта ёсць усе менавіта варункі, каб супер правесці час і паасобку, і з сям'ёю, і з жывёламі, таму і з дзяцьмі таксама, таму заклікаем таксама далучыцца да гэтай класнай ініцыятывы і таксама падтрымаць арганізатараў такім чынам. Ну і да. Зміць, трэба сказаць, што нашы асабістыя размовы будуць у нядзелю 13-го, калі ласка, сачыце за праграмай, а можа быць, там далучыцца Зміцер Лукашук яшчэ да нейкіх актыўнасцяў. Паглядзім. Можа нешта цікавае адбудзецца, таму ўсіх запрашаем, калі ласачка. Фестываль Тутака будзе праходзіць у мястэчку Грудак 11-13 ліпеня, так што калі ласачка, інфармацыя паўсюль ёсць, можна знайсці і завітаць на івент як наших выдатных юрыста-адвакатак, так і ввогуле паслухаць музыку яшчэ між іншым, заадно пагаварыўшы і патанчыць. Дзякуй вялікі. Ганна Маціеўская, Марыя Колесава-Гудзіліна былі ў нашым рэгулярным стрыме. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна.